Традыцыйная добраахвотная акцыя «Тыдзень лесу» стартавала ў Беларусі. Сёлета яна праводзіцца ў рамках экалагічнай кампаніі «Уладкуем малую радзіму». Толькі ў Віцебскай вобласці гэтай вясной будуць пасаджаны сеянцы і саджанцы дрэў на тэрыторыі больш за 3,5 тысячы гектараў. Убраны ад смецця дзесяткі кіламетраў прыдарожных палос, несанкцыянаваныя звалкі і месцы адпачынку. Акрамя 19 лясгасаў да работ падключыліся і добраахвотныя памочнікі, сярод якіх прадстаўнікі розных ведомстваў і арганізацый, навучэнцы. На лесапасадках у Сенінскім раёне пабывала наш корэспандэнт Інна Кірыенкава. Для большасці добраахвотнікаў акцыі такі спосаб пасадкі лесу ўпершыню. Генеральны дырэктар Віцебскага лесагаспадарчага аб'яднання Сергей Данілович наглядна дэманструе ўсім прынцып дзеяння новага прыстасавання, распрацаванага па фінскай тэхналогіі. Такую пасадачную трубу, яе яшчэ называюць пяціпутка, нядаўна сталі выкарыстоўваць для высадкі саджанцаў елкі і сасны з закрытай каранёвай сістэмай. Вот она ставится в землю на глубину необходимую, нажимается, создается там полость, которая раскрывается, ель закрытой корневой системой, и она просто опускается сюда для того, чтобы он оказался здесь. Нават для новичков такі способ лесопосадки прийшовся до сподоби. Наверное, быстрее раза в 2, и причем качественно получается. Вот обратите внимание, ровно стоят, падает, притоптал, и он уже ровно стоит. Бывало, что притаптываешь, и там и косы, и криво. На тэрыторыі машканскага лясніцтва сёлета пад лесапасадкі адвялі каля 13 гектараў. Гаворыць, гэта адносна невялікі аб'ём. У мінулыя гады плошчы пад новы лес дасягалі 90 гектараў. Таму упэўнены, з выкарыстаннем новай тэхналогіі удастся завершить посадки за 3 дни. Кроме земель сельхозпользования, которые выходят в оборота, мы еще используем сплошные вырубки. То есть, когда вырубается сплошная вырубка, проводится, мы лесосеки эти засаживаем лесом. То есть, восстанавливаем леса. Сегодня вырубили, завтра посадили, у нас постоянно идет. И прирост по лесу получается 20% ежегодно. Пад лесапасадкі выкарыстоўваюць в асноўным землі, якія выведзены з сельскагаспадарчага абароту. Як правіла, гэта дробна-контурныя ўчасткі, дзе ўраджайнасць глебы невысокая. У якасці лесапасадачнага матэрыялу перавагу аддаюць хвойным культурам, якія лічацца найбольш каштоўнымі пародамі. У асноўным саджаюць елку. Зусім нязначную частку складаюць ліставыя пароды дрэў, прыватнасці бяроза. Усе саджанцы з уласнага гадавальніка. Эта акция, она не закончится не 21 числом, потому что 3,5 тысячи гектар посадить за одну неделю ручным способом, ну, сами понимаете, очень довольно хлопотно, поэтому эта тема будет продолжаться, и до конца апреля мы свои все посадки завершим в области, это просто без всяких вопросов. Толькі за один дзень на тэрыторыі Віцебскай вобласці пасадзілі каля 500 гектараў новага лесу. Да гэтага прыклалі руку больш за 7 тысяч неабыякавых людзей. Экалагічная кампанія па ўладкаванні малой радзімы прадоўжыцца да лістапада, і кожны зможа ўнесці свой уклад у гэтую высакародную справу. Інна Кірыенкава, Леонид Табола, навіны, Сенінскі раён.